У сярэдзіне жніўня гэтага года ў Ленінскі райаддзел міліцыі абласнога цэнтра звярнуўся 33гадовы дырэктар адной з прыватных фірм Мінска. І ён паведаміў, што з дапамогай месенджера Telegram пазнаёміўся з нейкім маладым чалавекам, які прапанаваў прадаць яму крыптавалюту біткоін. На рахунку жыхара Мінска было 0,83 такіх віртуальных грошай. Рыначны кошт на той момант складаў 6000 беларускіх рублёў за одну умовную адзінку. Назначили сустрэчу. Встреча произошла в одном из кафе на улице Советской в городе Бресте 19 августа. Поддавшись на уговоры неустановленного злоумышленника, наш потерпевший перевел посредством интернет-площадки Blockchain всю эту сумму, 0,83 биткоина. Далее надо было ждать 2-3 часа того, чтобы эта операция в интернете была подтверждена. Прогуливаясь по городу, парень скрылся в неизвестном направлении, наш потерпевший остался без переведенных ему денег. Да гэтага выпадку крымінальных спраў па фактах, звязаных з крадзяжом крыптавалюты на тэрыторыі Беларусі, яшчэ не было зарэгістравана. Случай неординарный, идет долгая длительная проверка, в ходе которой изучается позиция прокуратуры и Следственного комитета. Рассматриваются несколько статей Уголовного кодекса. Это мошенничество и статья 216 Уголовного кодекса «Причинение имущественного ущерба без признаков хищения». Да і справа ў расследаванні вельмі складаная, гавораць праваахоўнікі, таму што карыстаўся злаўмыснік схаваным для праверкі месенджерам і інтэрнэт-пляцоўкай, якая з'яўляецца поўнасцю ананімнай для карыстальнікаў. Вядзецца следства. Юрый Печур, Александр Севіцкі, тэлерадыёкампанія «Брест».